Міністэрства ўнутраных справаў Літвы просіць літоўскі ўрад увесці надзвычайнае становішча на памежных тэрыторыях з Беларусю. Прыняўшы такія захады, мяжу можна будзе цалкам зачыніць, а кантроль над ёй пяройдзе да літоўскага войска. Вось такім чынам Беларусь прайшла гэты хуткі шлях ад мары пра быццё донарам рэгіянальнай бяспекі да галоўнага донара рэгіянальнай нестабільнасці. Вітаю вас! 27 ліпеня, аўторак, гэта праграма «Белсат Зум». Для вас працую я, Ігор Кулей. І ў наступныя 40 хвілінаў вы пабачыце планы на тотальную забастовку рабочих у Белоруссии. Людей начинает доходить, что забастовка наш единственный способ повлиять как-то на этот режим. Калі спыняцца заводы і як далучыцца да гэтага руху. Пра антысеміцкія заявы Лукашэнкі і вартасці, якія амерыканскі габрэйскі камітэт падтрымлівае ў Беларусі. Когда президент страны говорит о том, что евреи поставили там мир на колени. Доктор Самюэл Клігер у размове з Белсатам. Святлана Ціхановская адказала на пытанні вядучых амерыканскіх экспертаў па міжнароднай палітыцы. Зарэгістравалася на мерапрыемства каля 300 экспертаў вельмі высокага палёту. Лічы, што сліўкі такія крэм для крэм знешняй палітыкі Злучаных Штатаў. Кіраўнік офісу Святланы Ціхановскай пра нью-йоркскую частку амерыканскага турнэ. Працягваем сачыць за візітам Святланы Ціхановскай у Злучаныя Штаты Амерыкі. Пераносімся за акіян і аддаем слова Сергею Пацасонаму. Будынак штаб-кватэры Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. Месца ў Нью-Йорку сёння гаспадарства не выпадковае. Тут знаходзіцца Генеральная асамблея і Рада бяспекі ААН, дзе і адбываюцца галоўныя паседжанні. Гэтая тэрыторыя з'яўляецца міжнароднай, а гэта азначае, што яна належыць да ўсіх краінаў адначасова. І менавіта гэты пункт на мапе падарожжа ў Злучаныя Штаты Святланы Ціхановскай з'яўляецца вельмі важным і адным з асноўных у Нью-Йорку. Бо Святлана Ціхановская пры дапамозе літоўскай і польскіх місіяў, якія памаглі арганізаваць сустрэчу, спаткалася з амбасадарамі Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. Гэта такія краіны, як Чэхія, Эстонія, Венгрыя, Ірландыя, Латвія, Літва, Нарвегія, Польшча, Румынія, Словакія, Словенія, Украіна і ЗША. Усяго атрымліваецца 8 амбасадараў і 6 сталых прадстаўнікоў. Апроч таго, Святлана Ціхановская прамовіла перад Радай міжнародных стасункаў, распавяла пра сітуацыю ў Беларусі, а таксама заклікала да міжнароднага следства і трыбуналу за тыя злачынствы, якія адбываліся і адбываюцца ў Беларусі. Старшыні місія Украіна ў Еўразвязу таксама сустрэліся са Святланай Ціхановскай. Апроч таго, яна сустрэлася з прадстаўнікамі такіх краінаў, як ЗША, Францыя, Вялікабрытанія, Нарвегія, Ісландыя і Ірландыя. Таксама з групай ААН па абароне журналіста. Усе гэтыя сустрэчы былі разбітыя на 2 дні, панядзелак і сёння, аўторак, бо іх вельмі шмат, графік вельмі насычаны, але ўсюдах няспынна Святлана Ціхановская распавядае пра сітуацыю з правамі чалавека ў Беларусі, гаворыць пра тое, што трэба дапамагчы. І гэта, як падкрэсліваюць тут у Нью-Йорку, з'яўляецца вельмі важным, асабліва калі ты чуеш пра гэтыя праблемы асабіста з першых вуснаў, а не праз медыа ці дзяржаўную прапаганду. Таксама гучаць галасы пра тое, што ААН гэта тое поле, дзе ўжо адбіваецца тэрыторыя менавіта дзяржавы, бо менавіта тут прамаўляў і сам Александр Лукашенко ў 2015 годзе, і менавіта сюды прывозіў ён свайго сына Колю, і можна было гэта пабачыць на фотаздымках з Уладзімірам Макеем. Пра важнасць вось гэтых спатканняў, гэтых сустрэчаў у Нью-Йорку з прадстаўнікамі Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў распавядзе Валер Кавалеўскі.
Пра візіт Святланы Ціхановскай у Нью-Йорк, спадзевы, першыя вынікі з кіраўніком кабінету Валерам Кавалеўскім. Вітаю, спадар Валер, і чым ужо можна пахваліцца? Пахваліцца можна першымі сустрэчамі з дыяспарай. Учора мы правялі вельмі важны дзень, сустрэча з беларусамі Злучаных Штатаў. Тыя людзі, якія жывуць не толькі ў Нью-Йорку, але таксама прыязджалі людзі з іншых штатаў. Адбылася стрэча ў грамадскай залі царквы беларускай тут у Нью-Йорку, дзе Святлана Ціхановская адказала на пытанні грамады. Пасля гэта пераехалі, сустрэліся ўжо у больш шырокім коле на мітынгу на паўднёвай канечнасці Манхэттана з відам на статую свабоды. Усё гэта было вельмі сімвалічна, вельмі прыгожа, вельмі шмат людзей сабралася. Усё было вельмі нагадвала тыя мітынгі, тыя зборы людзей, якія адбываліся ў Беларусі падчас пратэсту 2020 года. Гэта ўсё было вельмі ўзрушальна. Людзі вельмі былі рады бачыць Святлану. Яна дала ім вельмі шмат часу, адказвала на шмат пытанняў. Была магчымасць сфотаграфіравацца і ўручыць нейкія падарункі, атрымаць аўтографы. Карацей, Святлана аддала вельмі шмат, і не проста аддала, яна атрымала вельмі шмат энергіі. Для яе вельмі важны такія сустрэчы. Бачыць людзей, чуць іх гісторыі, абменьвацца ўражаннямі пра тое, што адбываецца, заражаць адзін аднаго энергіяй, і таму што нам трэба дамагчыся нашай перамогі, і толькі разам, менавіта так, падтрымліваючы адзін аднаго, мы можам рухацца далей. Сапраўды, гэтыя кадры, якія абляцелі ўвесь свет, бо па ўсім свеце раскіданыя беларусы, тое, што фактычна там амаль 1000 чалавек, можа нават больш было на гэтай сустрэчы, гэта абсалютна ўражвае. Але не за ўражаннямі мы сюды прыехалі, і вы таксама. Напэўна, апроч гэтага ёсць канкрэтныя сустрэчы і вельмі сур'ёзныя сустрэчы. Сёння у нас адбылося два вельмі важных мерапрыемства публічных. Гэта сустрэча з амбасадарамі краін усходняй і цэнтральнай Еўропы са Святланай Ціхановскай, якія працуюць тут у Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. У іх была магчымасць даведацца самыя апошнія навіны пра тое, што адбываецца ў Беларусі, як развіваецца беларускі пратэст, як мы рухаемся наперад, як мы кансалідуем намаганні міжнароднай супольнасці на двухбаковым узроўні, і таксама атрымалі пэўныя парады пра то, як трэба дзейнічаць у рамках Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, атрымалі пэўныя запэўненні пра тое, што мы будзем супрацоўнічаць і надалей для таго, каб адстойваць інтарэсы Беларусі як мага лепш, як мага эфектыўней у ОАН. Да гэта была таксама сустрэча з кіраўніком ізраільскай, дакладней габрэйскай арганізацыі American Jewish Committee, Сэмам Клігерам. Гэта была такая сустрэча для таго, каб прадставіць адзін аднаго, пазнаёміцца і абмеркаваць, скажем так, пытанні, якія тычацца ізраільскай сітуацыі для Беларусі. У прыватнасці мы заўважаем ужо неаднаразова тое, што Александр Лукашенко робіць такія вельмі рэзкія, вельмі непрыемныя, агідныя антысеміцкія заявы. І мы звярнулі увагу на гэта і ізраільскай амбасады ў Вашынгтоне. Безумоўна, што яны ведаюць пра гэтую сітуацыю, але мы б хацелі дамагчыся таго, каб Ізраіль улічыў гэта ў сваёй знешняй палітыцы, у палітыцы што да Беларусі. Акрамя таго, адбылася выступленне Святланы Ціхановскай у Радзе па міжнародных адносінах Злучаных Штатах. Гэта бадай што найпрэстыжнейшая такая аналітычная установа ў свеце. Святлана адказала на пытанні Томаса Грэма, кіраўніка офіса Кісінджера у Нью-Йорку. Зарэгістравалася на мерапрыемства каля 300 экспертаў вельмі высокага палёту. Лічы, што сліўкі такія крэм для крэм знешняй палітыкі Злучаных Штатаў і міжнароднай супольнасці, якія працуюць тут у Злучаных Штатах. Вельмі жывая дыскусія, і па водгуках яна дала вельмі шмат інфармацыі пра тое, што адбываецца ў Беларусі і ў дэмакратычных колах. Вяртаючыся да ізраільскай тэмы, ўсё ж такі, канешне, ёсць прадстаўнікі ізраільскай меншасці ў Беларусі, якія таксама пад пераследам, якія патрапілі пад ціск, але значна пад большым пераследам прадстаўнікі, скажам, польскай меншасці. Ці ў гэтым кірунку таксама вядзецца нейкая праца? Так, гэтыя пытанні таксама абмяркоўваліся. Нават сёння гэтая тэма абмяркоўвалася на сустрэчы з амбасадарамі
Трэба адзначыць, што дастаецца ў Беларусі ўсім. Дастаецца і палякам, і габрэям, дастаецца і каталікам, і праваслаўным. Гэты крызіс ахоплівае ўсе галіны жыцця і ахоплівае ўсе групы, і сацыяльныя, і этнічныя, і канфесіянальныя. Таму для того, каб забяспечыць інтарэсы ці абараніць інтарэсы любой з груп, трэба вырашаць сітуацыю ў цэлым. Ізраіль увогуле сябе з Александром Лукашэнкам паводзіць дастаткова асцярожна. Усё ж такі ізраільскі амбасадар уручыў даверчыя граматы. Гэты момант абмяркоўвалі? Яшчэ ў снежні мінулага года у офіс Святланы Ціханаўскай завітаў амбасадар Ізраіля ў Літве, спадар Левы, які прынёс свае прабачэнні. Насамрэч, ён сказаў, што ў Іерусаліме вельмі сябе некамфортна адчуваюць з гэтай нагоды, што была зроблена памылка, што такое не павінна было здарыцца. Што тычыцца ўвогуле візіту ў Нью-Йорк, бо калі мы глядзім на Вашынгтон, то там высокі палітычны ўзровень. Нью-Йорк гэта грамадскія і палітычныя арганізацыі, і безумоўна ААН гэта цэнтр гэтага ўсяго. Што самае галоўнае тут па пунктах можа таксама ва ўсіх гэтых сустрэчах і спатканнях? Я скажу, што самае галоўнае ўсё ж такі это сегмент Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Гэта найлепшае месца для шматбаковай дыпламатыі. Тут працуюць найлепшыя дыпламаты ў свеце з найлепшымі навыкамі, з найлепшымі сувязямі, з найлепшым, як бы так сказаць, статусам у сваіх сталіцах. Таму з імі варта працаваць, варта іх ведаць. Мы бы хацелі развіваць сваю прысутнасць у іншых рэгіёнах. Збольшага мы пакуль працавалі ў краінах Еўрапейскага звязу, у краінах Европы, Паўночнай Амерыкі, Великабрытаніі, але безумоўна, што гэтае пытанне, беларускае пытанне, яно тычыцца ўсіх. Мы змагаемся тут за універсальныя каштоўнасці, за універсальныя прынцыпы дэмакратыі, павагі да чалавека. Венесуэльскі дыктатар Нікалас Мадура ўсё ж такі не вытрымаў напору санкцыйнага і раптам пачаў перамовы з апазіцыяй пра тое, каб сесці за стол перамоваў. Ці у Беларусі для Беларусі гэта добры знак і нас можа таксама чакаць такі сцэнар? Увогуле такіх знакаў існуе нямала. Мы бачым, што у Малдове, напрыклад, перамагла праеўрапейская апазіцыя, якая будзе адстойваць інтарэсы сваёй краіны. Для нас это таксама добрыя навіны, можна сказаць. Што да эфекту санкцый, то мы заўсёды падкрэслівалі, што такі эфект ёсць менавіта тады, калі краіны ўжываюць гэты інструмент паслядоўна. Калі яны не проста яго уводзяць, дэкларуюць яго, а яны пасля яго акуратна выконваюць. Калі гэтага няма, то санкцыі, безумоўна, не будуць дзейнічаць. Таму мы заклікаем да таго, каб санкцыйны рэжым супраць Лукашэнкі быў як мага усеабдымным, каб ён не пакідаў ніякіх прабелаў, каб ён выконваўся ўсімі краінамі і каб ён выконваўся дысцыплінавана, каб ніхто не ішоў на нейкія перамовы з Лукашэнкам, не скаардынаваўшы гэта з іншымі краінамі. Вы гуляеце на такім небяспечным полі, дзе звычайна гуляе ўлада. Я могу сказаць, што мы гэта робім ва ўсіх астатніх краінах, ва ўсіх сталіцах, куды мы прыязджаем, там працуе ўлада. Там дзейнічаюць дзяржаўныя інстытуцыі, там дзейнічаюць прадстаўнікі высокага ўзроўню. І менавіта мы падкрэсліваем, звяртаем на гэта ўвагу, што Святлана Ціханаўская працуе менавіта на такім узроўні. То Лукашэнкі ніколі не было такіх прывілеяў, яго ніколі так не прымалі ў свеце, як зараз прымаюць Святлану Ціханаўскую. Трэба гэта шанаваць, трэба аддаваць належна гэтай сітуацыі і перш за ўсё памятаць пра тое, што Святлану Ціханаўскую прымаюць у гэтых краінах на такім узроўні менавіта як прадстаўніка беларускага народа, аддаюць належнае пратэсту мужнаму, упартаму, прынцыповаму і мірнаму. Менавіта гэта адкрывае дзверы. Гэта не проста асоба Святланы Ціханаўскай як такой. Яе разглядаюць як прадстаўніка легітымна, законна прадстаўніка беларускага народа. Гаспадар Валер, напрыканцы, забегаючы крышку наперад, бо наперадзе ў нас Каліфорнія, гэта Сан-Францыска і Лос-Анджелес. Можа, прыадкрыеце дзверы, шырму таямніцы для гледачоў, што там чакаецца?
Я могу сказаць, што асаблівасць гэтай паездкі ў Каліфорнію будзе ў тым, што гэта будзе фактычна першы наш выезд на дэлегацыі Святланы Ціханаўскай па-за межы сталіцы. Дзякую вам за размову. Валер Кавалеўскі, кіраўнік кабінету Святланы Ціханаўскай. Апроч арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў і прадстаўнікоў гэтай арганізацыі Святлана Ціханаўская сустракаецца і з прадстаўнікамі розных грамадскіх і палітычных арганізацыяў. Тут знакавымі з'яўляецца Human Rights фонд, а таксама адбылася сустрэча з дырэктарам амерыканскага габрэйскага камітэту Сэмам Клігерам. Прагучалі вельмі важныя пытанні ў далейшай супрацы, таксама пра магчымы візіт Святланы Ціханаўскай у Ізраіль. І у нас атрымалася паразмаўляць з дырэктарам гэтага камітэту. Давайте паслухаем, як ён адказваў на нашыя пытанні. Пра сустрэчу Святланы Ціханаўскай адразу па гарачых слядах спадарства і паразмаўляем. Добрый день. О чем шла речь на встрече сегодняшней со Светланой Тихановской? Светлана Тихановская и ее команда запросили встречу с нами. И мы встретились. Была очень интересная встреча. Разговор шел главным образом о том, как прошла их встреча в Вашингтоне, с кем они встречались. Они рассказали нам, что они встречались с госсекретарем, с другими официальными лицами в Вашингтоне. По-моему, с 6 сенаторами были встречи, были встречи в Конгрессе. То есть, само по себе это очень интересно. И я думаю, что это важно и для Беларуси, и для Соединенных Штатов налаживать такого рода отношения. Мы также говорили, об Израиле шел разговор, о позиции Израиля в отношении Беларуси. И как я уже вам сказал, что Израиль маленькая страна и имеет давние и хорошие отношения с Белоруссией. Экономические отношения, есть политические отношения, есть общие интересы. И поэтому эти вещи развиваются. То, что посол вручил верительные грамоты президенту Беларуси, это нормальный протокольный процесс. Мы не видим в этом ничего плохого. Это нормальная ситуация. Другое дело, что в дипломатии надо уметь маневрировать и находить, точки соприкосновения и точки интереса, потому что интересы у всех разные. Интересы, с одной стороны, интересы государства Израиль, с другой стороны, интересы государства Беларуси и официальных лиц Беларуси. И с третьей стороны, интересы протестного движения, которое возглавляет Тихановская, Координационный совет. И поэтому находить точки соприкосновения, это, наверное, важно. Может быть, даже в будущем переговорном процессе, в будущем процессе выхода из кризиса Израиль может сыграть определенную роль. Именно благодаря тому, что они занимают такую взвешенную позицию. Это надо понимать. А сегодняшняя встреча со Светланой Тихановской, это означает вашу поддержку Светлане Тихановской или это только уровень переговоров и беседы о ситуации? Нас волнует несколько моментов. Во-первых, нас волнует судьба политических заключенных. И не только политических заключенных, а вообще заключенных, людей, которые подверглись репрессиям и часто необоснованным репрессиям. А мы вообще занимаемся правами человека. Поэтому эти вещи нас особо беспокоят. И мы подняли этот вопрос на встрече со Светланой Тихановской, чтобы как можно больше было оказано просьб, давлений, всякого рода подходов к тому, что политические заключенные были освобождены. И не только, опять же, не только политические, но и те, которые пострадали в результате мирных протестов. Этот вопрос нас волнует серьезно. Мы не политическая организация, мы не поддерживаем ни политические партии, ни правительство.
тем более иностранные правительства. Мы выступаем за демократию, за права человека, за ценности, европейские ценности, за ценности западной цивилизации. Поэтому тут не вопрос политической поддержки, на который мы даже не имеем, честно говоря, не имеем права такого. Мы НГО, неправительственная организация, которая не занимается политическими вопросами. Мы занимаемся public diplomacy, и в рамках этой публичной дипломатии мы встречались со Светланой Тихановской. Но мы не занимаемся поддержкой или не поддержкой определенных партий и движений. Мы занимаемся поддержкой определенных ценностей. Например, еще раз повторяю, политические заключенные – это то, что нас очень беспокоит. Люди, которые без суда и следствия содержатся в тюрьмах, с которыми плохо обращаются, есть свидетельства пыток, есть свидетельства необоснованных задержаний. И вот эти вещи, которые нас особо беспокоят. Ну, конечно, судьба Белоруссии как государства, как дружественного государства Соединенным Штатам Америки и как дружественной страны Израилю. И очень много, мы очень обеспокоены, вернее, не то, что обеспокоены, а мы поддерживаем еврейскую общину Беларуси, которой, кстати, хорошие отношения с нынешним руководством Беларуси, с МИДом и с общественными организациями Беларуси. Мы это все приветствуем, это все позитивные вещи. Поэтому о политической поддержке тут речи нет. Мы поддерживаем ценности, те ценности, которые в том числе озвучила Тихановская. Звучали ли на встрече темы, связанные с антисемитскими выпадами Александра Лукашенко? Что вы об этом думаете? На самом деле звучали, мы это обсуждали. Что мы можем на эту тему думать, когда президент страны говорит о том, что евреи поставили там мир на колени в связи с Холокостом и так далее. Не очень понятно, что он при этом имел в виду, но само по себе эти высказывания не способствуют улучшению отношений между, скажем, Израилем и Белоруссией, между белорусским народом и еврейским народом. И оба народа, и еврейский народ, и белорусский народ очень сильно пострадали, как вы знаете, во время войны, во время Холокоста. Евреи просто уничтожались, белорусы тоже уничтожались, убивались. И это было страшно, поэтому надо искать пути преодоления этого, да, надо искать позитив в будущих отношениях, а не говорить о том, что вот кто-то кого-то поставил на колени и так далее. Мы осуждаем эти высказывания, безусловно. А какие пути выхода из этого политического кризиса, из этого кризиса прав человека вы видите? Может быть, какие-то шаги помощи ваша организация также видит? Еще раз, мы не политическая организация, поэтому мы не можем заниматься диалогом между государством и оппозицией. Единственное, еще раз, что хотелось бы мирного разрешения, хотелось бы видеть мирного разрешения политического кризиса в Беларуси. С одной стороны, белорусское руководство, с другой стороны, народ, который выступает против, протестное движение. Нужно найти какой-то модус вивенди, какой-то модус операнди, которые бы привели к переговорам между правительством и представителями народа. В результате этого процесса мы бы видели выборы, мы бы видели свободные выборы в Беларуси, мы бы видели свободный и мирный переход власти или остаток власти, или все, что решит белорусский народ в этом смысле, будет принято с большим, так сказать, энтузиазмом. Но белорусский народ должен высказаться. И поэтому мы тоже думаем, что нужен переговорный процесс, нужны медиаторы, которые будут работать и с правительством, и с оппозицией.
и таким образом найти выход из создавшегося положения, которое на самом деле очень тревожное. Очень тревожное. А что касается прав человека, потому что вы занимаетесь как раз-таки правами человека, то в этом направлении ваша организация будет каким-то образом помогать кабинету Светланы Тихановской? Мы будем координировать наши действия, конечно, потому что, опять же, есть пункты, по которым мы сходимся. Например, освобождение всех политических заключенных без всяких предварительных условий. Это важный момент, важнейший момент, потому что люди не должны страдать из-за того, что они высказывают свои мнения мирным путем. Да, если человек выходит на улицы и протестует против чего-то, то он не должен за это, если при этом мирно протестует, он не должен за это сидеть в тюрьме, страдать или там лишиться работы, или как многие студенты лишились своих возможностей учиться, преподаватели лишились возможности преподавать и так далее, и так далее. Эти данные есть, они широко опубликованы. И в этом смысле мы будем выступать за права этих людей, которые пострадали невинно. С нашей точки зрения и с точки зрения мирового сообщества. И, естественно, мы за демократический процесс, мы за мирное решение всех проблем. Мы будем выступать за хорошие отношения Белоруссии со всеми странами, включая своих соседей, Россию, Польшу, Литву, включая Израиль, включая Соединенные Штаты Америки. Для нас это очень важно. Белоруссия находится в центре мира, в центре европейского мира, в центре, можно сказать, евразиатского мира. Важнейшая страна с нашей точки зрения. Поэтому ее позиция в вопросах мира, сотрудничества, демократии, доброжелательства крайне важна для мирового сообщества. Дякую. І, спадарства, вось такія асноўныя вынікі сустрэчы са Святланай Тихановскай. Вельмі інтэнсіўная праца ў Нью-Йорку таксама завяршаецца. Ужо заўтра у сераду зранку Святлана Тихановская сядае ў самалёт і накіроўваецца ў Каліфорнію. На мапе візітаў два вялікія гарады 28 і 29 ліпеня. Гэта Сан-Францыска, дзе на 29 ліпеня 17:30 запланаваная сустрэча з беларускай дыяспарай. Гэта Эмбаркадера Плаза, а ўжо 30 ліпеня і 31 ліпеня Святлана Тихановская ў Лос-Анджелесе. 31 ліпеня а 11 раніцы у Палісад парку таксама вялікая сустрэча з дыяспарай ужо запланавана. Спадарства, усё гэта, спадзяюся, пакажам на Белсадзе. Сергей Подсасонны, Белсад, Нью-Йорк. Беларускае аб'яднанне рабочых рыхтуецца да масавай забастоўкі. Згодна са сцэнаром спыняцца ўсе айчынныя гіганты, а сотні тысячаў працоўных выступяць з палітычнымі патрабаваннямі. Кіраўнік беларускага аб'яднання рабочых, лідар страйкаму МТЗ, таксама сябра прэзідыума каардынацыйнай рады Сергей Дэлеўскі з намі на сувязі. Спадар Сергей, добрый дзень. Добрый день. Днямі мы размаўлялі з прэсавай сакратаркай Святланы Тихановскай Ганнай Красулінай. Яна якраз сказала пра тое, што ёсць падрыхтоўка да вось гэтых вось такого маштабнага, можа, адного вялікага пратэсту, одной великой забастовки. Я полностью с ней согласен. То есть мы каждый работаем в своем направлении. То есть ставим главные задачи, еще раз повторюсь, белорусскую национальную забастовку, белорусский национальный страйк. Вот. И каждый работаем по своим предприятиям, по своей сфере, так скажем, влияния. То есть доносим информацию до людей, работаем с людьми на местах, то есть вплоть до того, что работаем в психологическом плане, то есть с людьми, которые немножко сейчас, так скажем, подавлены, сломлены после событий этих последних 9 месяцев. Но работа кипит, работа продолжается, и у нас на самом деле есть все шансы, то есть в один прекрасный день объявить о том, что заводы больше не работают на власть.
Але гэта вельмі гучыць аптымістычна, улічваючы тое, што мы бачылі раней. Ну, год таму, напрыклад, пасля выбараў, нават тады заводы не спыніліся, хоць узрушэнне ўнутры Беларусі было вельмі вялікім. Бачна было, што тысячы людзей выходзілі на пратэсты, я маю на ўвазе рабочых. Унутры прадпрыемстваў праходзілі маршы ў вопратцы, тое, чаго Беларусь не бачыла з пачатку 90-х гадоў. Як можна вярнуць гэта? Як можна вярнуць і яшчэ і паспяхова, калі не ўдалося ў 20-м годзе, калі сапраўды ў пэўны момант здавалася, што гэтыя рабочыя страйкі могуць мець нейкі нават поспех? Ну, давайте начнем с того, что тогда, то есть в августе, в октябре рабочие страйки, они были более такими стихийными, они были более на эмоциях, да, и по большому счету многие люди, не осознавая того, немного шли, так скажем, за компанию, да. То сейчас 9 месяцев протеста хунта сама сделала все, чтобы белорусский рабочий понял, в каком на самом деле плачевном положении находится он и его предприятие. И во многом власти делают все, чтобы людям пришло такое осознание, что действительно нужно что-то менять. И вот благодаря именно этому осознанию, что действительно надо что-то менять, нужно менять власть, нужно менять даже руководство своих предприятий, которые неэффективно справляются со своими обязанностями. Через это до людей начинает доходить, что забастовка наш единственный способ повлиять как-то на этот режим. И поэтому люди уже более осознанно идут к этому выбору, идти в страйк, в стачку или не идти. Вот. Именно поэтому у нас на сегодняшний день, то есть мы видим по тенденции, как просыпаются, то есть белорусские рабочие, насколько часто вот с каждым днем все чаще и чаще и чаще к нам начали обращаться люди с запросом, а что я могу сделать? То есть дайте нам вектор направления, и мы сделаем. То есть и этих людей становится все больше и больше, и это дает на самом деле такие крайне оптимистичные прогнозы на то, что страйк в ближайшее время состоится. Вы кажаце бліжэйшы час, але я вас не пачуў даты, уже 2 разы ў прынцыпе пытаўся, але гэта калі можа быць? Восень, гэта зіма, гэта наступны год, калі вось гэты бліжэйшы час? Таму што для тых, хто назірае за гэтым звонку, то бок не знаходзяцца ўнутры усяго гэтага працэса, для нас гэта выглядае як абсалютны штиль, так, сітуацыя, у якой новыя страйкі, нават не верыцца ў тое, што такое можа быць. Да, именно поэтому и видится это все как такой абсолютный штиль, потому что мы поставили себе задачу ни в коем случае не объявлять самим о начале забастовок, допустим, 5 августа, к примеру, да, потому что люди сами должны для себя решить, да, когда они готовы. То есть первостепенная задача, да, объявлять о начале забастовки только тогда, когда мы будем действительно видеть, что 2/3 населения трудящегося, да, готовы к этим забастовкам. До этого мы уже объявляли о забастовке в августе, объявляли в октябре, объявляли 25 марта. Когда мы пытаемся объявлять какие-то даты, вы сами помните, что из этого выходит. Люди сами должны для себя решить, когда они готовы. Як збудаванае беларускае аб'яднанне рабочых? Таму што зараз вельмі актыўную працу вядуць таксама беларускія, не будзем гэта хаваць, спецслужбы, людзі ў пагонах таксама уключаюцца ў такія групы, спрабуюць выдаваць сябе не ведаю, за рабочых у вашым выпадку, магчыма, назіраюць за працэсам, магчыма, ўплываюць на яго, кіруюць нейкім чынам. Як у вас збудавана вось гэтая арганізацыя, аб'яднанне, якія вы таксама захады прымаеце, каб пазбягаць вось такого ўмяшальніцтва режима, сбоку режиму? Так, у нас структура построена таким образом, что важнейшие, скажем так, люди, активисты, которые ретранслируют информацию уже на своих людей, то есть построено так по принципу, как тоже, грубо говоря, управление на том же заводе. Да? То есть есть руководитель предприятия, есть руководитель подразделения, есть руководитель мастер в цеху и есть бригадир. Да?
То есть это немножко вот так поделено, все друг друга знают в лицо, все конкретно только проверенные, доверенные люди. Вот. А до остальных мы доносим всю необходимую информацию только через телеграм-каналы, вот, именно новостную информацию. А информацию, которая рабочего действия, доносится именно из рук в руки, не через чат-боты, не через какие-то платформы, а информация доносится именно из рук в руки, из уст в уста. На сегодняшний момент мы считаем, что это самый безопасный способ работы в условиях, когда так называемые белорусские власти со всех сторон жмут белорусский народ. Ці у вас былі выпадкі, што вашых людзей ўжо затрымлівалі, ці хтосьці казаў, што на іх там ціснулі, спрабавалі звольніць, выклікалі да кіраўніцтва. Вось менавіта ад часу, калі паўстала гэтае беларускае аб'яднанне рабочых, ужо былі такія выпадкі? Да, были такие случаи, но как бы даже в информационном пространстве, то есть у нас, получается, безопасность проработана таким образом, что установлен ряд приложений, я не буду их называть, на телефон, на устройство, на гаджет каждого человека. То есть мы будем, даже в Белорусском объединении рабочих, у нас в новостной ленте будет периодически поступать такая информация, как обезопасить свое устройство. К примеру, если вас задержали, то есть введение того же неправильного кода или ложно правильного кода, который удаляет всю информацию своего устройства, либо не введение в определенный промежуток времени определенного алгоритма, там, слова цифрового кода, вот, ведет к тому, что удаляется все полностью важное из своего устройства, то есть и человек максимально безопасен. То есть даже если меня задержали, я не имею доступа к устройству, в течение часа все удаляется, я просто включаю дурачка, ничего не знаю, больше чем на 15 суток меня не поставят. Давайте уявім сабе, што зараз нас глядзяць таксама рабочыя, якія паслухалі і вырашылі далучыцца да вашай ініцыятывы. Дзе вас знайсці, як ім гэта зрабіць паспяхова і як ім вось тое, што вы кажаце, як ім забяспечыць сябе таксама ад таго, каб на іх не звольнілі, не ціснулі, каб яны заставаліся ананімнымі? Ну, в первую очередь, просто-напросто перейти в телеграм-канале, найти Белорусское объединение рабочих. Вот. И в принципе своем просто можно написать в наш бот именно телеграма, в котором мы в реальном времени отслеживаем просто комментарии, да? Пройти небольшую необходимую верификацию именно личностного общения, без каких-либо документальных доказательств и так далее, потому что, ну, в условиях 21 века в Беларуси сарафанное радио – это лучшая безопасность. Вот. И стать частью, собственно, белорусского объединения рабочих. І чакаць на пэўны момант і рыхтавацца да пэўнай забастоўкі, я так разумею. Да, получить от нас такие небольшие, самые простейшие инструкции, что мы делаем сейчас, что мы делаем через неделю, то есть, грубо говоря, чек-лист на ближайший месяц, вот, и готовиться к стаче. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Всего доброго и живи Беларусь. Гэта была апошняя на сёння размова, на гэтым я з вамі развітваюся, зычу вам добрага вечара, а вы, калі ласка, заставайцеся з Белсатам, падпісвайцеся на нашы профілі ў сацыяльных сетках, а таксама на Тэлеграм.